Пляцоўка універсітэта імя Францыска Скарыны сустрэла больш за 100 навукоўцаў з розных краін свету. Сярод іх прадстаўнікі Расіі, Беларусі, Іорданіі, Кітая і Японіі. Частка замежных гасцей прымала ўдзел дыстанцыйна. Каманда з Азербайджана прыехала асабіста і падрыхтавала даследаванні, частка якіх накіравана на паляпшэнне працэсу здабычы нафты. Чтобы пласт не истощался как можно дольше. Истощается он за счет того, что оторочки образовываются, какие-то залежи нефти остаются недобытыми. Мы так управляем, чтобы давление в пласте падало равномерно. Мне очень приятно было быть здесь, слушать здесь. В общем-то, очень хорошая конференция, очень полезная. Абмеркаваць інфармацыйныя тэхналогіі, якія актыўна ўваходзяць у наша жыццё, кібербяспеку і штучны інтэлект. Задача і сфера прымянення даследаванняў шырокая, ад фармацэўтыкі да сельскай гаспадаркі. Арганізатарамі канферэнцыі выступілі Расійскі інстытут праблем управлення і Гомельскі універсітэт імя Францыска Скарыны. Эту конференцию впервые принимает город Гомель. Это уже 9-я конференция. В основном она проходила в российских городах. Гомельский университет представляет у нас порядка 8 докладов. Будет на этой конференции в различных секциях. Также у нас доклады представляют не только маститые ученые. Также у нас 3 доклада будут представлять студенты факультета физики и информационных технологий. Есть доклады и по управлению беспилотниками, и естественно, по борьбе с беспилотниками. Наверное, наш институт был первым, кто еще в 2015 году проводил испытания по боевому применению беспилотников по борьбе с бронетехникой. Працягнуцца інтэлектуальныя спаборніцтвы да 11 кастрычніка ўключна. Удзельнікаў чакаюць магчымасць стварыць сумесныя праекты, а таксама творчыя дыскусіі і шырокая культурная праграма.